Беларускі суперкубак. Гісторыя пра тое, што ў футбол гуляюць не грошы. Шпілеўскі расказаў, насколькі ён, цытата, савецкі і рускі. Як вайна на Бліжнім Усходзе закранула спорт. Прывітанне ўсім ад Геннадзя Туміловіча. Но у нас война, ну так себе, блядь, что-то летает. Гэта ютуб-канал Часнок, меня зовут Ярослав Писаренко. Вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Пакуль геапалітыка сутрасае большую частку нашага свету, у Беларусі, дзякуй Богу, ўсё спакойна. І вось у краіне прайшоў суперкубак па футболе. Нябесная канцылярыя для гэтага нават трошкі выкруціла цяпло, таму гулялі каманды пры тэмпературы плюс 7 градусаў. Матч праходзіў на стадыёне Дынама Юні, які ўмяшчае 5000 гледачоў. У пратаколе зафіксавалі 3900 гледачоў, што для суперкубка даволі нядрэнна. Больш за тое, гэта рэкорд турніра, толькі вось уявіце сабе. Гулялі ў суперкубку МЛ і Нёман. І вось у матчы букмекеры прыгожа прэзентавалі свайго новага гульца Бесцыку Диабате. Ужо ў першым тайме малеец аформіў дубль з 2 перадач, дарэчы, Руслана Лісаковіча. Ходзяць чуткі, што той Диабате ў МЛ мае заробак у 25 000 еўра ў месяц, а сам пераход абышоўся клубу 500 000 еўра. Тут ужо не здзіўляемся, грошы ў МЛ дакладна ёсць. Але не грошы ў футбол гуляюць. Нёман вырашыў пераняць апошнія тренды англійскай прэм'ер-лігі, асабліва Арсенала лонданскага, і вельмі якасна скарыстаўся стандартамі. Спачатку кутавы, пасля штрафной, абодва разы 21-гадовы абаронец Нёмана Ілля Кірко знаходзіў свой момант. Дарэчы, у першым тайме да галоў правялі менавіта яго памылкі, але вось выправіўся хлопец. Пасля была серыя пенальці, і там МЛ прайграў. Гродна святкуе. А Ігор Кавалевіч на звыклым ужо стылі выступае на прэс-канферэнцыі. Я выйграў 4 фіналы кубка з 4. Фіналы суперкубка я не лічу, гэта не прыз. Медаль прыгожа, падару каму-небудзь, ён нічога не нясе, акрамя маральнага задавальнення. Спарынг з добрым супернікам. Я выйграў 4 з 4. Гэта ў Беларусі не паўторыць ніхто. 4 разы ніхто не выйдзе ў фінал і не выйграе. Гэта на вякі. Скончыцца з маёй смерцю, і краіна яшчэ будзе гадоў 500 жыць, ніхто не выйграе. Гэта запішыце. За такую упэўненасць паважаем, конечно. Я больш скажу, такога трэнера, як Кавалевіч, немагчыма паўтарыць. Якія там булойчыкі і кавальчукі. Цікавасць да беларускага футбола трымаецца толькі на ім. Дарэчы, даўно не ўзгадвалі пра Алексея Шпілеўскага. Яго па РНН працягвае боўтацца ў зоне вылета расійскай прэм'ер-лігі. Трэнер расказаў: заўсёды кажу, што мне пашанцавала. Савецкае і рускае ва мне засталося, Еўропа гэта не адабрала. Я пра характар, погляды, жарты. Пры гэтым вывучыў нямецкую мову, рускую не забыўся. Дома размаўлялі на ёй і на канікулах ездзіў у Мінск. Традыцыі і веру Еўропа не забрала. Фух, ну слава Богу, што вось гэтая злая Еўропа так літасна пакінула ў Шпілеўскім усё савецкае. Советское качество. Сейчас таких не делают. Але расійскае нутро трэнера не дапамагло яму перамагчы Лакаматыў. Чарговая паразка з лікам 1-2. Пасля паразкі Шпілеўскі расказаў, што калі лодка на палову тоне, кожны павінен аддавацца, інакш шансаў не будзе. І гэта выклікала шмат каментароў. Оптимистичнее надо быть. Лодка наполовину на плаву. Ну, гнать этого клоуна нужно было еще до зимней паузы. Ну, нулевой тренеришка. Дарэчы, я сапраўды не быў упэўнены, што Шпілеўскі дапрацуе да 26-го года. Але тут тренер оверперформіць, напэўна, вырашыў даіць гэтую корову ўжо до конца. Это насколько ж наши физруки бездарные, что даже таким тренерам конкуренцию проигрывают, піша комментатор з России. І вось Шпілеўскага працягваюць вельмі крытыкаваць. Вельмі. Не падаецца, што амаль усе. Вось што пра яго казаў, напрыклад, футбольны агент Дмітрый Селюк. Гэта клоун. Шпілеўскі хадзіў па тых клубах, якія і моя бабуля, царства небеснае, будучы трэнерам, зрабіла б чэмпіёнамі. Шпілеўскі не тое, што пераацэньвае сябе, ён увогуле займаецца толькі самолюбаваннем. Ён нідзе нічога не дасягнуў. Таму успамінаць тое, што там недзе ён нечага дасягаў, смешна. Лупіць, натуральна, усе по беларускаму Нагельсману. Хаця тычна Шпілеўскага ўсё ж такі ён быў чэмпіёнам у Казахстане з Кайратам і на Кіпры зарасам. І хто ўжо памятае такія дробязі. Карацей, як бы Алексей Шпілеўскі не намагаўся уподабіцца рускім, але неяк для іх ён сваім не становіцца. Ну, гэта маё меркаванне. Можа, варта гэта з нейкім экспертам абмеркаваць. Так, а ў Польшы тым часам Еўген Шыкаўка вызначыўся забітым голам. Памятаеце яшчэ такога форварда? Ён гуляе ў складзе Заглембе, гэта польскі Д3. Ну і вось працягвае забіваць. А ў экстраклясе робіць розніцу Ілля Шкурын. У матчы Катавіцы Гурніка беларус выйшаў на замену на 79-й хвіліне пры ліку 1-1. Праз 6 хвілін менавіта ён развярнуў вось гэтую галевую атаку на 2-1, а на 91-й хвіліне Шкурын зарабляе пенальці. Лік 3-1. На жаль, па гол плюс пас у Іллі 0, але калі глядзець матч, то бачыш, што менавіта ён стаў тым самым джокерам. Не так даўно катавіцы былі блізкія да зоны вылета, але зараз каманда ў 4 ачках ад зоны Лігі канферэнцый. І толькі уявіце, што былы клуб Іллі зараз знаходзіцца ў зоне вылета. Гэта я пра варшаўскую легію. Польскі чэмпіянат проста нейкі
непрадказальны. Ну і яшчэ не будзем забывацца на пяст Германа Баркоўскага. Каманда перамагла Краковію на ліку беларускага форварда гол. Неяк так. Ілля Протас усталёўвае чарговы рэкорд Херші Берс з АХЛ. Хлопец у чарговым матчы аформіў 1+1 і давёў колькасць заброшаных шайб у сезоне да 21. Вынік форварда стаў найлепшым для 19гадовага хакеіста за ўвесь час існавання клуба. Мінулы рэкорд быў усталяваны ў сезоне яшчэ 1951-52 гадоў. Марыя Жодзік стала чэмпіёнкай Польшы ў закрытых памяшканнях. Баранавічская легкаатлетка перамагла ў прыжках у вышыню, паказаўшы вынік 1 метр 95 сантиметраў. Гэта найлепшы паказчык на такіх спаборніцтвах з 15-го года. 2015-го. Цяпер ураджэнку Беларусі чакае зальны чэмпіянат Еўропы, які пройдзе ў Нідерландах з 6 па 9 сакавіка. Працягваем азначаць, як пайшла кар'ера ўгару ў Жодзік пасля таго, як тая прыняла грамадзянства Польшы. Гэта ўсё, канешне, вельмі прыемна. Але галоўныя навіны зараз гэта новая вайна на Бліжнім Усходзе, бомбяць Іран, той неяк адказвае. І зараз нібыта пацвердзілі, што іх вярхоўнага ўжо знайшлі загінулым. Новая вайна гэта, канешне, все вельмі страшна. Цікава толькі назіраць, як зараз да выконвання міжнародных правоў заклікае тыя, што гэтыя самыя правы апошнія некалькі гадоў натуральна вярцелі на Чэлсі. Дарэчы, у Ізраілі зараз жыве Геннадзь Тумілович, дзякуй Богу, з ім усё ў парадку. Вось вам невеличкое ад яго паведамленне. Бразильцы, всем привет. Ну что, у нас война, так себе, блядь, что-то летает, без пауз бомбят. Удивительно, ничего страшного, но совместный проект с Чесноком, с Ярославом готовим к следующей неделе программу. Но все будет зависеть от вас. Вопросы ваши, пожелания ваши, что хотите, спрашивайте, на все ответим. Я вообще без зазрения совести про всех, про все, сдам всех, короче. Мата не будет. Могу с кем-нибудь забить. Давайте. Будем спадзявацца, што напрыканцы тыдзеня запішам з Геннадзем новы выпуск для вас у штатным рэжыме. І так пішыце ў каментарах тэмы, якія варта разабраць, не абавязкова актуальныя, можа ёсць нешта, што вас турбуе, і вы хочаце пачуць экспертны разбор ад Туміловіча. Але вяртаемся да вайны на Бліжнім Усходзе, які б крывавым не быў той рэжым у Іране, які там некалькі тыдняў таму проста расстраляў тысячы людзей. У любой вайне заўсёды пакутуюць мірныя людзі. Вось вам невялічкая гісторыя жонкі гульца МЛ Віцебск Сергея Карповіча. Паліны. Тая была ў Катары і там пабачыла ўдары Ірана. Калі нас усіх сабралі з пляжа, нас размясцілі на першым паверсе ўнутры будынка, і пакуль яшчэ дзверы не зачынілі, я пачула ўздалёк выбухі. Але я ніяк гэта не паказала, таму што побач сядзела Аліяна, гэта дачка. І плюс побач былі іншыя людзі, хтосьці планаваў, штосьці там гуляў з дзіцём. Увогуле, паніка не самы найлепшы таварыш у такой сітуацыі. Я ведаю свой арганізм, накрые мяне потым, калі мы будзем па-за гэтай сітуацыі. Калі, магчыма, мае эмоцыі праявяцца, а пакуль што я проста сабраная, ўсё добра. Калі б я знаў, што на мае 30 год прыйдзецца эра войн, гэта, такое сабе карацей. Але як ёсць. Можете паглядзець, дарэчы, відос Сашы Ігуліна з Ізраіля. Ён быў запісаны яшчэ да пачатку гэтай новай вайны, але пэўнае разуменне дае. Спасылачка будзе ў апісанні. І вось вам тизер гэтага відэа. Написано на иврите «не заезжать», это уже начинается военная зона. Все вот, это от пуль. Видно, он заходил и просто расстреливал вот так вот все. Кидались сюда гранаты. Несколько десятков человек. То есть они вот так вот стояли один возле другого. Не знаю, очень хочется заплакать, если честно. Ты чувствуешь, что еврей это какое-то ругательство, а ты просто родился вот таким. Реально настолько Беларусь антисемитское государство? Ксенофобию и расизм ты только можешь понять, когда это будет по отношению к тебе. Это уже сектор газа. Тот самый забор, который был прорван 7 октября. Знаешь, что самое страшное в войне? Что она, сука, романтичная. І, дарэчы, калі павяртацца да спорта. Іран ж павінен выступаць на чэмпіянаце свету па футболе, які адбудзецца ў ЗША. Вось што сказаў прэзідэнт Федэрацыі футбола Ірана Мехді Тадж. Улічваючы сённяшнія падзеі і напад з боку Злучаных Штатаў, наўрад ці мы можам з надзеяй глядзець на чэмпіянат свету, але рашэнне пра гэта павінны прымаць кіраўнікі спорту. Але калі гэтыя кіраўнікі будуць глядзець справаздачы беларускага МІДа, то рэзонна адкажуць: канешне, трэба ехаць на чэмпіянат свету, бо якім бокам тут ЗША, да гэтай войны. Написано ж, ситуация между Ираном и Израилем. А ЗША сябры для ўсіх, асабліва яны сябры для беларусаў. Вы мяне зразумелі. Карацей, такія вось навіны, як ёсць. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. І разом будем чакаць добрых навін. Пакуль.